Добрый день, вітаем вас у студии «Раніца» з Белсатом. Катерина Раецкая и Денис Дудинский лагодными будильниками обуджают вас не о 8-й, а о 9-й раніцы улетку. Будем оборонять ваш сон вот таким чином. Сёння ў Варшаве адбудзецца канферэнцыя «Reshape», прысвечаная пытанням будучыні Беларусі і яе месцу ў глобальным свеце. Удзел у ёй возьмуць каля 150 прадстаўнікоў і прадстаўніц грамадска-палітычнай сферы сацыяльнага прадпрымальніцтва і журналістыкі. Некаторых удзельнікаў чакаем мы сёння ў нашай студыі. Да, таким чином нашими гостями будут паліталагіня Леся Руднік і галоўны дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка. Дарэчы, наша каляжанка Аліна Коўшык таксама возьме ўдзел у канферэнцыі і ў наступныя выходныя раскажа ўсе падрабязнасці. А вось што вы ўбачыце ў нашай праграме ўжо сёння. Італьянскі рыбны рынок паміж вялікім і маленькім морам. Пачастуемся салодкімі мідыямі разам з гераіняй новага праекту «Від на жыхарства». Падчас якіх выспрабаванняў Якуб Колас напісаў сваю новую зямлю, раскажа Цімоха Кудовіч і коцікі. Самыя дарагія карціны беларускіх мастакоў. Падлічым кошты. Прэм'ера, новая рубрика Віктара Шукіловіча ў эфіры «Раніцы» з Белсатам. Неўзабаве пойдзем сустракаць калегу. А яшчэ, канешне, мы чакаем вашых каментараў і пытанняў. Пакідайце іх на YouTube-канале Белсат Лайв, ды на нашых афіцыйных старонках у Фейсбуку і Аднакласніках. І, зразумела, абавязкова падпісвайцеся на наш Інстаграм. Яго адрас вы зараз бачыце на экране ўнізе. А давайте з нагоды канферэнцыі «Reshape», прысвечанай пытанням будучыні Беларусі, і абмяркуем у каментарах. Пішыце, якой вы бачыце яе, нашу радзіму, праз месяц, год ці 5 гадоў. Але ж, пакідаючы каментары, памятайце, дбайце пра сваю бяспеку. Тик-так, тик-так, гэта надыходзіць час музыкі. Слухаем The Hard Case і прачынаемся. Куди ти біжиш?
десь далеко нам. Створені безкрилими. До небес далеко нам. Створені безкрилими. Ми народились сильними, а стали вразливими. Ми говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти мнеш. Говорить гора, що хочеш проси, дай з неба гора, живої си. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти минеш. До тебе гора, слова й голоси, проси у небес, за нас попроси. Сустракаем нашага першага гостя. Гэта праўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, дэлегат каардынацыйнай рады, былы адвакат Михаил Кірылюк. Вітаю. Вось, ці ведаеце вы, што ў беларускім заканадаўстве адбываюцца змены, якія датычацца абавязковага навучання дзяцей у беларускіх установах адукацыі. Але і раней была прадугледжаная норма, скіраваная на абавязковае атрыманне адукацыі дзецьмі школьнага ўзросту. Дык што, Михаил, канкрэтна змянілася зараз? Што адбываецца ў беларускім заканадаўстве і каго гэтыя змены датычацца, перш за ўсё? Добрай раніцы. Добрай раніцы. Змены ў кодэксе не прадугледжваюць, што падкрэсліваюць, быццам бы кожны чалавек, хто дае адукацыю дзецям, да, ёсць такі абавязак, хто не пражывае за мяжой, павінен даваць гэта ў беларускіх офлайн-установах. Не онлайн, не замежных, а менавіта ў беларускіх і офлайн. Мы маем на ўвазе сярэднюю адукацыю. Так. Школа. Так, і тут відавочна ў людзей узнікае пытанне паміж гэтым статусам, таму што вельмі часта у беларускай дзяржавы такой падыход, што калі чалавек проста з'ехаў за мяжу, атрымаў там, напрыклад, ВНЖ, не атрымаў паспарт катэгорыі ПП, так званы пашпарт замежніка, то яго не бачаць як пастаянна пражываючага за тэрыторыямі Беларусі, і таму зараз ужо ёсць... Ён нібыта застаецца на тэрыторыі Беларусі. І зараз, як вось мы бачым, там тлумачэнні праўнікаў расходзяцца, нехта кажа, што ну і што, вось Міністэрства адукацыі дала тлумачэнне, што на тых, хто з'ехаў, гэта не распаўсюджваецца, значыць, ім пашпарт ПП атрымоўваць не трэба. Нехта з праўнікаў падкрэслівае, што не, усё роўна, надо ўсім ісці атрымаць пашпарт ПП, таму што калі не, то потым пры паездзе да Беларусі у дзяцей будуць праблемы. Што з майго пункту гледжання, то тут... Бачце, Михаил, а якія праблемы могуць быць у дзяцей? Самае простае гэта пытанне ад апекі, што людзі парушаюць там абавязкі, прадугледжаны кодэксам аб адукацыі, ну і гэта патэнцыйна пастаноўка асоб, патэнцыйна там, ведаеце, усе ў Беларусі любяць эскалаваць это ў галаве там да максімальна негатыўных наступстваў, там да дабрання там дзіця. І у тым кантэксце, у якім мы зараз жывём, гэта відавочна ўспрымаецца як адзін з інструментаў ціску, адзін з інструментаў магчымага палітычнага пераследу. І вось для гэтых мэтаў хочацца звярнуцца там да гледачоў, да, што ёсць вельмі вялікая катэгорыя людзей, якая выехала па палітычных прычынах, але яна міжнародную ахову не афармляе. Яна працягвае ездзіць у Беларусь у надзеі, што там мы ж 2 разы ўжо ездзілі там пасля 20-го, і там праскачыла, і можна на гэты раз таксама праскочыць. Дык вось, што я хацеў бы падкрэсліць, калі ёсць магчымасць атрымаць міжнародную абарону, лепей атрымліваць яе зараз, чым пазней, таму што, вось, напрыклад, калі пра Польшчу казаць, трохі атайду ў бок,
Мы бачым паступовае пагаршэнне правых умоваў іншаземцаў, да. Спачатку там стала цяжэй атрымліваць звычайныя візы, чым у 2020-м, потым стала цяжэй атрымліваць гуманітарныя візы, зараз цяжэй ўжо праекты ў сейме пра пагаршэнне умоваў для атрымання грамадзянства. Можа быць, яго прымуць, можа не, але тое, што праект ёсць, гэта ўжо напружвае само па сабе. Таму, калі магчымасць ёсць атрымаць міжнародную абарону, атрымайце яе, вы не будзеце мець з гэтым праблем. Адзіны вялікі мінус, якога вы ніяк не пазбегнеце, гэта тое, што вы не можаце у вас не будзе магчымасці ездзіць у Беларусь, не будзе магчымасці там аддаць бабулям, дзядулям дзіцё ў Беларусь. Але ў той сітуацыі там вайны ў рэгіёне, якая зараз адбываецца, куды ў Беларусь уцягнута, гэта лепш, чым застраць з дзіцём, ці калі дзіцё застране ў перыяд нейкага абвастрэння сітуацыі ў Беларусі. Зразумела, але вось, напрыклад, ты людзі, якія ўсё яшчэ ездзяць у Беларусь, і ў іх ёсць дзеці школьнага ўзросту, што яны, напрыклад, маючы гэтую магчымасць, прыязджаючы ў свой горад, могуць зрабіць зараз? Прыязджаюць і робяць нейкую нататку, што мы жывем ужо ў іншай краіне, ці наадварот падае нейкі пратакол. Это не то, каб нататка, там ёсць установленая працэдура, і лягчэй, прасцей, хутчэй рабіць у Беларусі, падаць заяву, заплаціць грошы, запоўніць там дакументы, прылажыць там усе доказы, што ў мяне ёсць там ВНЖ іншай краіны, я там працую, навучаюся, што-небудзь раблю. Так, заплаціць пошліну і мець эту даведку. Бо, ведаеце, калі стане пытання разбораў з патэнцыйным беларускай апёкай, то я б не разлічваў, што прыкладзенае раз'ясненне з тэлеграм-канала яно лепш дапаможа. Я б усё ж такі, калі б я быў такі чалавек, што я нідзе не ўдзельнічаў, так вось па баку прайшоў, меў магчымасць ездзіць у Беларусь, то лепш зрабіць лішні дакумент, чым не зрабіць недастаткова. Вось такая логіка. У мяне зараз відавочна практыку мы пабачым пасля 1 верасня. Калі гэта будзе ўведзена. Моц набывае гэты закон, набывае моц з 1 верасня, так? А якога ўзросту школьнікаў гэтая норма датычыцца? Вось, пачынаючы з 1 класу? Выходзіць, што так, там быццам бы не сказана ніякіх із'янаў. І, дарэчы, пытанне для тых, у каго дзеці-хлопчыкі, яны таксама аж грамадзяне Беларусі, нават пражываючыя за мяжой, потым, адпаведна, з атрымання 18-гадовага ўзросту будзе пытанне пастановы на воінскія ўлікі і гэтак далей. Калі дзіцё ўжо набліжаецца да гэтага ўзросту і, напрыклад, не жадае ісці ў беларускае войска ў той сітуацыі, у якой зараз адбываецца беларускае войска, што на поўным сур'ёзе абмяркоўваюць магчымасць уступлення ў гарачыя дзеянні вайны ў Расіі. Тады тое, што я казаў, атрыманне міжнароднай абароны – гэта амаль што адзіны сродак легальна гэтага пазбавіцца. А вось для тых, хто не ездзіць у Беларусь, не мае такой магчымасці, напрыклад, мае абарону ці не мае абарону, ці павінны гэтыя людзі нешта напісаць у свае міністэрства адукацыі, то бок мы тут, але мы не маем пашпарту ПП, мы не маем магчымасці камунікаваць, неяк вось гэтую як... Дыстанцыйна, можна... Паведаміць, што не, мы застаемся ў Польшчы ці Брытаніі вучымся. Для тых, хто не мае міжнароднай абароны, можна ў консульства ісці, для тых, хто мае міжнароднай абароны, для іх увогуле адной з умоў атрымання этой міжнароднай умовы з'яўляецца спыненне камунікацыі з дзяржаўнымі установамі Беларусі, таму што ты, калі падаеш заяву, ты пішаш, што мяне моя дзяржава не абараняе, яна мяне пераследуе, і таму я з імі ў камунікацыю не ўступаю. Таму, калі вы маеце міжнародную абарону, то вам, у прынцыпе, нічога пісаць не трэба. Я думаю, вам трэба толькі чакаць паслядоўна тэрмін, які ідзе для того, каб атрымаць сталы побыт, потым, магчыма, грамадзянства іншай краіны. Калі міжнароднай абароны няма, так, ёсць консульства, але з таго, што я бачу, там працэдура трохі даўжэй і даражэй каштуе, чым пры прыезду ў Беларусь. Але на такая магчымасць... Але ж вырашальна.
Усё Ну роўна. так, магчымасць такая існуе. Яны, здаецца бы, там паставілі сабе задачу кантролю, больш узяць пад кантроль, там пералічыць усіх па пунктах, у каго сколькі дзяцей дзе навучаюцца, дзе хто жыве. А яшчэ раз, якія наступствы чакаюць за невыкананне гэтай нормы? Вось што будзе? Слухайце, вось дакладных наступстваў менавіта за гэтую норму я не знайшоў. Пакуль не придумалі. Видиш? Ёсць агульныя наступствы, як бы невыкананне абавязкаў бацькоў. І вось тут такая прававая невызначанасць ёсць, што як мы бачым там на правовую сітуацыю ў Беларусі, бываюць сітуацыі, калі там ёсць сем'і, да, там, якія ўсе ведаюць, усе бачаць, там, яны там злоўжываюць алкаголем, да, там, перыядычна пападаюць там у турму за хуліганку, але іх ніхто не чапае. Дзеці ходзяць у школу, давучваюць, усе вядомы такія дзеці, да. А ёсць людзі, якіх там, напрыклад, адзін раз забралі там па адміністрацыўкі за палітыкай, і іх уже там прыходзіць СОПа, да, таму што ўвесь гэты дыяпазон ад вуснага папярэджання да адабрання дзяцей, ён ідзе на погляд супрацоўнікаў апекі. І вось гэта дрэнна, то, што няма такой нейкай вызначанай градацыі ці строгай практыкі. І вось гэта, дарэчы, застаўляе гледачоў напружвацца. Маюць падставы яны. То бок беларускія чыноўнікі зараз яшчэ самі не ведаюць, што з гэтым рабіць. Я так разумею. Няма канкрэтыкі. Будуць як заўсёды граць па сітуацыі. А давайте абмеркуем такі бок. Напрыклад, гэта нейкі амбасадар, які пражывае сваёй сям'ёй у нейкай іншай краіне, яго дзіця дакладна не вучыцца ў Беларусі. Мабыць, ходзіць у школку пры амбасадзе, але, вось, гэта таксама такі ж грамадзянін Рэспублікі Беларусь. Вось як ён павінны сябе? Гэтая школа, мне падаецца, лічыцца беларускай. Ён на сваю беларускай. амбасаду падасць Сам сабе заяву, што ён... Чаму не? Добра, а іншы бок, вось, напрыклад, гэта нейкія дактары, нейкія людзі, якія ў камандзіроўках, на лячэнні ў іншай краіне. Таксама яны павінны прайсці вось гэты шлях праз амбасаду. То бок нельга сказаць, мы лечым гэта лячэнне нейкае, і мы вучымся таму, што лечымся, напрыклад. Глядзіце, калі гэта менш, чым 180 дзён у год, то тады я думаю, што і не трэба гэтага рабіць, дастаткова там мець нейкую даведку аб тым, што ты вучышся ці лечышся. Калі гэта больш, здаецца, тады ўжо там уступаюць у моц крытэрыі пастаяннага пражывання. Вось, таму працэдура такая ёсць, мінус яе ў тым, што яна доўгая і платная, да, там вымяраецца сотнямі еўра і некалькімі месяцамі чакання, і паглядзім яшчэ, колькі на самай справе будзе гэта месяцаў, таму што там, дзе заяўлена 2-4 месяцы, калі, напрыклад, там 2 верасня будзе там 20 000 заяў, то я сумняваюся, што яны там за 2-4 месяцы ўсе ты заявы адпрацуюць. Вось. Але ж самога таго факту, што я ўжо падаў заяву, у мяне яе прынялі, ўсё. Дзякуй, Міхаіл, дзякуй вялікі. Складанае пытанне, зразумела, але ж спадзяемся, цяпер бацькі ведаюць, што ім трэба рабіць да пачатка навучальнага года. Праўнік народнага антыкрызіснага ўправлення, дэлегат Каардынацыйнай рады, былы адвакат Міхаіл Кірылюк. Дзякуй, што завіталі да нас, растлумачылі. Будзем чакаць гэтых навінаў, а мы працягваем тэму міграцыі, прэзентуем вам новы праект Белсату пад назвай «Від на жыхарства». Мы находимся в таком месте, здесь 2 моря. Одно море большое, а второе называют маленькое море. И вот в маленьком море есть такая особенность, там пресная вода, она сливается с морской водой. И там растут мидии, и у них появляется такой вот сладкий вкус. Вот эти вот тарантийские мидии, они известны по всему миру. И вот именно здесь, на этом рынке, их можно приобрести. И еще на рынке, да, как и везде, можно торговаться, потому что здесь и так цены достаточно низкие, но ты можешь улыбнуться моряку, попросить его скинуть цену, и обычно они это делают. Вот это мидии, да, про которые я говорила. Они растут, их здесь культивируют вот в этом маленьком море, и они, конечно, невероятные, необычные, и за ними приезжают, здесь, наверное, из всей Пули, они очень знаменитые. Вот это вот мидии, тарантийские мидии, а это устрицы. Quanto costa? 60-70 евро. 60-70 евро. За 60-70 евро можно приобрести вот такое вот чудо.
Вот. Здесь различные моллюски. Ну вот. Из них очень вкусно готовить спагетти. Здесь мы купим лимонов, потому что здесь они свежие. И вообще все это они привозят из своих собственных огородов. Здесь все культивируется, очень свежее, очень вкусное. Окей, Ліно, Ліна, ми приходимо до тебе кожний тиждень по рибу. Розкажи криху про себе, про своє життя. Ну, у нас лодки виходять у море, потім приходять сюди, вигружають улов. Ми узважуємо рибу, платимо за її. І все, день скончився. Так кожен день. А колькі гадоў ты ўжо гэтым займаешься? 50. 50? Боже мой, а ў колькі ты пачаў? У 13. У 13 гадоў? А чаму так рана? А таму, што мяне сюды адправілі. Бацька сказаў, пасля школы на працу. Вось я і пайшоў. А раскажы, як зараз працуеце ў параўнанні з тым, як было раней? Зараз паўсюль рыбныя крамы, а рынкі паступова знікаюць. Разумею, але ўсё ж з ростам турызму тут жыццё змяняецца? Ну, не для нас. Турызм – гэта для рэстаранаў, бараў. Я не думаю, что среднестатистический итальянец знает много о Беларуси, вот. И мы как-то устраивали вечера, где мы обменивались культурами, вот, и где итальянцы готовили свою еду, а мы готовили свою еду. И приехала ко мне сестра, и мы приготовили драники. И все с удовольствием сказали: вау, это так здорово, драники, да? И они начали посыпать его сахаром. То есть, как бы, они приняли драники, да, за какое-то вот сладкое блюдо. Вот, сначала, конечно, мы приглянулись с сестрой, да, мы хотели их поправить, а потом подумали, ну, если им так нравится, почему нет? Что берем? Збіраемся прыгатаваць смачны абед. О, божа, яна жывая! Цалкам рэпартажы від на жыхарства глядзіце па чацвяргах у эфір Белсату. Таксама шукайце праграму на тэлеканале Белсат Лайф у Ютубе. І я хачу сказаць, што гэта вельмі прыкольна і прышпільна, бо Андруша кажа, можна я твой сакрэт скажу? Давай. А ён ніколі не быў в Італіі, бо паглядзеў гэты наш сюжэт. Ай-яй-яй. І ўжо. Ай-яй-яй. Кескіфо. Свой беларускі пашпарт, свае нейкія дакументы і за рыбамі, і за пастамі, і за піццамі. Так? Што яшчэ турбуе зараз беларусаў? Што яшчэ турбуе беларусаў? Вы, напэўна, ведаеце, што вот толькі што адгрымелі выпускныя ў Беларусі. Так. І цяпер ва ўсіх сацыяльных сетках па запыце, што адбывалася ў Беларусі, або па хэштэгу Беларусь, ва ўсіх соцсетках відэа са шчаслівымі юнакамі і дзяўчаткамі, якія адправіліся ў далёкую вандроўку пад назвай «Шчаслівае жыццё». Мы іх разумеем, добра разумеем. Таму прапаную вам паглядзець і насладзіцца гэтай цудоўнай атмасферай, ды чого тут хаваць, трошкі нават сплакнуць. Увага на экран. Я ведаю. Дарослае жыццё пачынаецца. Я з- Дарослае жыццё у вас пачынаецца, Я з усіх, шановны. хто быў у кадры, пазнала толькі салют, напрыкладу. Вядомы, такі каштуе шмат. Ты адарваны ад беларускай рэальнасці. Мы з ад Денісам беларускага калісьці- А ці шоу-бізу. беларуская это рэальнасць? Мы з Шоу-біз Дзянісам беларускі, калісьці чаму не? вялі выпускны вось такі агульнарэспубліканскі, прости господи. Вот, і гэта вельмі цікава, бо яны такія жывыя, ты бачыш гэты шмат гэтых выпускнікоў і такі, ого, а жыццё яно вось такое, маладое, прышпільнае. Пра маладое жыццё, дарэчы. Вы цяпер у сацыяльных сетках поўна гумарыстычных відэа і размоваў пра онлайн-крамы. Все беларусы замаўляюць цяпер вопратку выключна ў інтэрнетах. Увесь час размову пра тое, што куды ты ідзеш, я іду ў Вайлдберрис памерыць Так. штосьці там і гэтак далей. Вот я знайшоў хлапчука, карацей, які, на мой погляд, можна быць намінаваны на званне галоўнага аматару маркетплейсаў. Давайте на яго глядзім уважліва.
Я там бачу і Wildberries, і Да, Озон, да. і нешта. І павінна тут яшчэ быць нейкі там куфар, є дастаўка. Я ведаю, на які конкурс можна хлопчука гэтага адправіць. Памятаеце, як в дзіцячых летніках в кефір там, да? Так. Те ж З самае. бутэлек робіш. Дзякуй табе Без вялікі. бутылек, а з гэтых... пакетаў з ці з чаго, да. Гэта вы з пакета. Мы з бутэлек пад Поліэтиленовыя. квасу рабілі ўжо такія. Гэта іншая генерацыя. Дзякуй вялікі, прыходзь да нас яшчэ, калі ласачка. А мы цяпер куды ідзем? Высветлім, што абмяркоўваюць жыхары іншых краінаў. Новый масштаб лабубу-мании. Аукцион редких экземпляраў папулярнай цацкі прайшоў у Кітаі. Пекінскі аўкцыённы дом, які зазвычай спецыялізуецца на продажы мастацкіх шэдэўраў ці ювелірнай раскошы, выставіў 48 лабубу-лотаў. Кошт кожнага стартаваў з нуля, аднак у выніку ўдалося сабраць больш за $500 000. Я заўважыла, што ўсе пра гэта гавораць, і раптам мяне асяніла, чаму б не паддацца гэтай папулярнай тэме. Людзі звычайна ўспрымаюць аўкцыённыя дамы як нешта вельмі традыцыйнае. Антыкварыят, каліграфіі, карціны, то бок надзвычай дарагія рэчы. І я падумала, што калі б мы маглі заахвоціць маладых калекцыянераў зірнуць на аўкцыёны і зразумець, што насамрэч там гэткая разнастайнасць. Калі я пра іх даведалася, яны ўжо былі мне не па кішэні, яны вельмі хутка сталі папулярнымі. Звычайная цана складала некалькі сотняў юаняў, але цяпер гаворка ідзе пра тысячы да дзесяткі тысяч юаняў. І гэта толькі за базовую мадэль. Калі штосьці будзе як гэтая унікальная, абмежаваная серыя, дык таму проста няма цаны. Найдаражэйшым лотам аукцыёну сталася фігурка лабубу мятна-зялёнага колеру і амаль людскога росту, больш за 1,30 сантиметраў. За яе невядомы пакупнік аддаў больш за $150 000. Лабубу быў створаны 10 гадоў таму ганконгаўскім мастаком і ілюстратарам Ка Сын Лунам. Масавы продаж цацкі пачаўся 6 гадоў таму. Лабубу прадаюць у так званых сляпых скрынках, то бок загадзя невядома, які дызайн цацкі дастанецца пакупніку. Модны паказ пад наглядам Хрыста Збаўцы. У бразільскім Рыа-дэ-Жанэйра ля падножжа галоўнага сімвалу Бразіліі, гіганцкай статуі Хрыста, прайшоў паказ дызайнеркі Алесы Мігані. Выбар, падавалася б, рэлігійнай святыні для моднага паказу тлумачыцца проста. Грошы, сабраныя ад шоу ды продажу новага дызайнерскага ўбрання, пойдуць на дабрачынныя мэты для арганізацыі семінараў жанчынам ва ўразлівым стане ды дапамогу санктуарыму Хрыста Збаўцы. Тое, што тут адбываецца, гэта нешта вельмі асаблівае, нешта, што радуе нас, стварае новую эстэтыку, стварае адноўленую атмасферу надзеі на лепшыя часы для самых уразлівых. Далей калекцыю Алесы Мігані чакаюць французскія падмосткі. Яе пакажуць на адным з галоўных модных івентаў свету – тыдні моды ў Парыжы. І працягваючы модную тэму. Сапраўдную брытанскую лэдзі немагчыма ўявіць без капялюшыка. І хоць у сучасным імклівым свеце застаецца не так шмат месцаў, дзе можна пахваліцца шыкоўным галаўным уборам, на каралеўскія скачкі ў Эскаце без капелюшыка ўваход забаронены. Гэта найбуйнейшы подыум, гэта Оскар, гэта залаты глобус, называйце як хочаце. Вось што такое гэтыя скачкі для нас, мадыстак. Бо нідзе вы не пабачыце столькі цудоўных капелюшоў разам у адным месцы цягам тыдня. І кожная жанчына імкнецца быць непаўторнаю, што ізноў жа цудоўна. Дамы ды іхныя капелюшыкі на скачках – гэта ўжо самое шоу. Турэцкая мадыстка Мерве Баяндыр зазначае, нягледзячы на строгія правілы дрэс-коду, асабліва на каралеўскай трыбуне, капялюшыкі акурат тое, што дазваляе праявіць адметнасць. Таму заклікае не баяцца ды эксперыментаваць.
Не мае значэння, хто ты. Ты можаш стаць зоркаю, рызыкнуць і быць неймаверным. Напрыклад, я люблю буйныя кветкавыя аздобы. Я люблю шырокія капелюшы, або нешта вельмі высокае, або нізкае. Я хачу бачыць нешта эфектнае. Паказвайце сваю індывідуальнасць, каб атрымліваць сапраўдную асалоду ад жыцця. Ну а мы тым часам вяртаемся ў нашу студыю і вітаем Віктара Шукіловіча, аўтара новай рубрыкі «Рачанец». Добрай раніцы, Віктар. Добрай раніцы, паважаныя вядоўцы, добрай раніцы, гледачы шаноўныя. Я з новай рубрыкаю ў студыі. Што гэта такое? «Рачанец». А вось гэта такое нашае адмысловае, архаічнае троху слова, прызабытае, але варта яго выцягнуць вось з куфраў бабуліных ці дзядуліных і зноў папулярызаваць. І вось дзякуючы раніцы з Белсатам я магу гэтае слова таксама пашыраць. Але што гэта? А вось гэта такая загадка, пра якую я зараз распавяду. Калі ласачка. Віктар падрыхтаваў нам нейкія такія цікавосткі. Упершыню мы бачым такі, нібыта прагноз навінаў. Так, моя рубрика – гэта аповед пра святы, таму што рачанец – гэта слова, якое і абазначае свята альбо святочны падарунак. Таму моя рубрика – гэта таксама такі падарунак для ўсіх нашых гледачоў. Гэта такі своеасаблівы прэзент. Сёння ў нас, шаноўнае гаспадарства, розыгры. Незвычайны дзень. Гэта апошні дзень русальнага тыдня, калі русалкі асабліва актыўныя і гарэзлівыя. Таму сёння да вечара трэба быць яшчэ вельмі асцярожным, бо выпадкова спатканая русалка можа нас заласкатаць. Хаця не варта расслабляцца таксама да канца чэрвеня, бо ў некаторых рэгіёнах Беларусі цэлы месяц называецца русальным. Ну вось калі так паразважаць, то можа не чэрвень, а русалень мог бы быць. Больш за тое, я ведаю адну гарэзлівую русалку. Ой, трэба быць асцярожным. А хто ж такія гэтыя русалкі? Бо яны не такія простыя істоты. Гэта з аднаго боку нашыя такія беларускія німфы, духі прыроды, расліннасці, а з другога гэта таксама душы памерлых. І ў той час яны могуць і нашкодзіць, і каб іх задобрыць, раней дзяўчаты пакідалі ім падарункі. Ну і на розыгры абавязкова трэба было зладзіць провады русалак, селішчаў, каб русалкі вярнуліся ў ваду, а жыта пайшло ў гару. Напрыклад, дагэтуль у Хойніцкім раёне на Гомельшчыне захаваўся такі абрад. Калі дзяўчыну-русалку выводзяць за вёску, то яна мае 2 ахоўнікаў з крапівою ў руках. Моладзь падбягае да русалкі, каб сарваць з яе вянок, сабе на шчасце ахоўнікі адпужваюць іх, стрыкаюць крапівою. Калі ж глянуць, якое надвор'е будзе ў хойніках у найбліжэйшыя дні, то трэба чакаць дажджоў з навальніцамі. І ёсць такое павер'е, што русалка звычайна жыве ў вадзе, але калі выйдзе на сушу, то можа быць там, пакуль не высахнуць ейныя валасы. Але гляньце, у хойніках будуць дажджы, таму трэба быць таксама вельмі асцярожным, бо русалкі будуць увесь час вельмі доўга актыўныя. Будзем асцярожнымі. Дзякуй, Віктар. Віктар, гэта вельмі цікава. Шаноўнае гаспадарства, то зычу вам добрых, пагодных дзён і не быць хмурнымі таксама, як і неба, зрэшты. Дзякуй вялікі. Абяцаем, Віктар, абяцаем. Заслужаны русал Беларусі, мне падаецца. Прагнозы на будучыню мы зрабілі. Цяпер вернемся ў мінулае, а нашым гідам станецца Цімох Акудовіч і ягоныя коцікі. Часам так здараецца, што вялікія выпрабаванні найбольш раскрываюць талент чалавека. Так здарылася і з Коласам. Седзячы ў пішчалаўскім замку, ён напісаў 2 найбольш выбітныя свае паэмы «Новая зямля» і «Сымон Музыка». «Новая зямля» – гэта гімн Беларусі, гімн яе сялянскай культуры. Гэта, напэўна, лепшае, што магло здарыцца з беларускай літаратурай у самым пачатку яе адраджэння.
Ну, вы дакладна ведаеце першыя радкі гэтага твора. Мой родны кут, як ты мне мілы, усе праходзілі яго ў школе. Але пачытайце крыху далей, хаця б пару старонак, і я гарантую, вы не зможаце адарвацца ад гэтай цудоўнай паэмы. Дарэчы, напішыце, кай ласка, у каментарах, ці чыталі вы гэты твор і як вашы ўражанні. Вось жа, менавіта страшэнныя умовы турэбнага зняволення зрабілі Якуба Коласа выбітным паэтам. У 1911 годзе ён выйшаў на волю і вельмі хутка стаў папулярным, бо пакуль ён сядзеў, у 1910 годзе выйшаў першы зборнік ягонай паэзіі «Песні жальбы». Зрэшты, у самога Коласа пасля турмы жыццё пачало паціху наладжвацца. Ён працягваў працаваць настаўнікам на Піншчыне, пазнаёміўся там і ажаніўся з настаўніцай Марыяй Каменскай, з якой пражыў 30 год і займеў 3 сыноў. Ну і друкаваўся шмат. Гэта досыць плённы перыяд ягонай творчасці. Але ўсю гэту размеранасць жыцця паблытала Першая сусветная вайна. Сям'я вымушаная была з'ехаць у эвакуацыю, а самого Міцкевіча прызвалі на фронт. Што праўда, ён у хуткім часе быў вызвалены ад службы па стане здароўя і зноўку вярнуўся да сям'і і да сваёй работы настаўніка. Усе грымоты рэвалюцыі Колас пражыў у невялікім гарадку Абаянь пад Курскам. Але ў 1921 годзе, калі савецкая ўлада замацавалася і сярод іншага пачаліся актыўныя палітычныя і эканамічныя працэсы ў БССР, Коласа выклікалі ў Менск. У Менску Колас галавой сышоў у кіпучую дзейнасць беларусізацыі. Ён чытаў лекцыі, пісаў артыкулы, удзельнічаў у камісіі па рэформе беларускай мовы, удзельнічаў у стварэнні інбілкульта, пасля акадэміі навук, ну і відавочна пісаў свае творы. Ужо ў канцы 1920-х гадоў беларусізацыю пачалі згортваць, а ў пачатку 1930-х у дзверы пагрукаліся рэпрэсіі. Беларускіх дзеячоў, нават самых пракамуністычных, пачалі абвінавачваць у нацдэмаўшчыне, супрацоўніцтве з замежнымі разведкамі і ва ўдзеле ў контррэвалюцыйных арганізацыях. Вакол Коласа адзін за адным знікалі людзі – сябры, калегі, сваякі. Дзіўная сітуацыя. У 1930-х гадах пісьменнік з сям'ёй жыў у сваім асабістым, досыць вялікім доме на тэрыторыі цяперашняга парка Горкага. Меў аўтамабіль і пажыццёвую пенсію як народны паэт. А яшчэ трымаў каля ўваходных дзвярэй торбу з сабранымі рэчамі, бо забраць маглі ў любы дзень. І, дарэчы, некалькі разоў забіралі, выклікалі на допыты, начныя гутаркі, але па выніку канчаткова так і не забралі. А ўлетку выданні гістарычна-пазнавальнага шоу з коцікамі і Цімохам Макудовічам можна глядзець на канале Белсад Гістары ў Ютубе. Мы абяцалі, вы атрымалі. Паліталагіня, дырэктарка Цэнтру новых ідэяў і ўдзельніца канферэнцыі Шэйп. Вось так, гэта трэба казаць па-моднаму. Леся Руднік на нашай канапе гэтую раніцу. Вітаем, Леся. Ты сёння мадыруеш дэбаты, што нам прынеслі апошнія 5 гадоў, дык што яны прынеслі на твой погляд? На твой погляд, так. Мне падаецца, што, па-першае, гэтыя 5 год прынеслі нам шмат урокаў, шмат падставаў падумаць пра сябе, падумаць пра сябе як народ, падумаць пра тыя ўрокі, якія нам прынеслі апошнія 30 год. Усё ж такі, куды мы рухаемся далей, якія нашы каштоўнасці, як свядомых, несвядомых беларусаў, дзе трэба паднажаць, дзе трэба падумаць пра сябе як супольнасць, а дзе варта даць адно аднаму расслабіцца і жыць спакойна далей. Таму я думаю, што гэта пра асэнсаванне сябе, ідэнтычнае, каштоўнае, ну і таксама часткова палітычнае. На нашай канферэнцыі збіраюцца розныя людзі. Мы і самі не з'яўляемся палітыкамі, але мы хочам абмяркоўваць палітыку, бо палітыка паўсюль. Нам важна, каб была прастора для гэтага абмеркавання. І у нас будуць палітыкі, у вас у студыі таксама госці, якія ў нас з'явяцца далей, актывісты, грамадзянскія актывісты, журналісты, моладзь і ўсе, каму цікава думаць і разважаць пра будучыню Беларусі. А вось глядзі, з важных падзеяў пяцігодкі. У 2022 годзе ты першая з беларусаў атрымала прэмію
еўрапеец года, якая прысуджаецца за ўклад у развіццё дэмакратыі і правоў чалавека. Чаму, як ты думаеш, менавіта беларусцы ўручылі гэтую прэмію і чаму менавіта ў 2022 годзе? Ну, глядзіце, гэтая прэмія ўручаецца за 21 год, і так здарылася, што за 21 год у Швецыі пытанне Беларусі гучала даволі шмат разоў і шмат у якіх абставінах. Ну і адпаведна атрымалася так, што вось увага да Беларусі ўнутры Швецыі, паколькі гэта шведская прэмія, яна называецца еўрапейц года, але это шведская прэмія. Вось, і яна у той момант звярнула ўвагу вось на пытанне Беларусі. І ну так апынулася, што я была адным з галасоў у Швецыі, который займаўся пытаннем Беларусі. І яны кожны год спрабуюць падсвятляць нейкую тэму, звязаную з дэмакратыяй, нейкую праблематычную, можа быць, сітуацыю. І, дарэчы, вось я думаю, што гэта стаў выпадак не толькі калі беларус, у першую беларускую атрымала прэмію, але таксама калі нехта не са шведаў атрымаў гэтую прэмію, тому што дагэтуль это былі шведскія палітыкі, гэта была Грета Тунберг, гэта былыя там лідаркі партыі і гэтак далей. Вось, а пасля гэтага падобная сітуацыя здарылася, вось Святлана Ціхановская атрымлівала гэту прэмію, але ўжо не ў Швецыі, у такой сяброўскай арганізацыі гэтай шведскай еўрапейскага руху у Даніі таксама. То бок гэта, мне падаецца, таксама стала пэўным такім трендам, што людзі, которые выдаюць гэтую прэмію еўрапейскага руху, яны звяртаюць увагу таксама на падзеі, якія адбываюцца вось у іншых краінах і кантэкстах. Супер, гэты кантэкст за 5 гадоў 2 еўрапейкі году. Ну, гэта тэмп, мне падаецца. Беларускі, еўрапейкі года. То есть разумееш, які ў нас тэмп. А як Беларусь, на твой погляд, на погляд твоіх калегаў, выглядае ў вачах элітаў еўрапейскіх, грамадстваў, мабыць, палітыкаў? Ну, я думаю, што это комплекснае пытанне. Конечно, тут, як даследчыца, мушу вось гэта акрэсліць, што складана вельмі коротка адказаць. Мы робім кожны год даследаванне, маніторынг, медыа-маніторынг іміджа Беларусі, то бок як замежныя СМІ пішуць пра Беларусь. Ну і мы заўважаем пэўныя тренды. Калі вельмі коротка, то губляецца ўвага да Беларусі, змяншаецца фокус да палітычных падзеяў, да сітуацыі ўнутры краіны, і палітыкам і замежнікам становіцца больш цікава пісаць пра тую сітуацыю, якая адбываецца, напрыклад, у сувязі з геапалітычнымі пытаннямі, з рэгіянальнай бяспекай, то бок роля Беларусі ў агрэсіі, у суагрэсіі разам з Расіяй супраць Украіны. Гэта таксама нейкія дзеянні Лукашэнкі персанальна, але ўжо не так шмат кажуць пра рэпрэсіі ці пра стан як бы грамадскай супольнасці, бізнесу нават. Дарэчы, ёсць адно пытанне, пра якое кажуць у кантэксце Беларусі і ў адрыве ад Лукашэнкі, гэта спорт. Вось пра Сабаленку напісалі ўсе, там раней Азаренка таксама была, да гэтага такі палітычна-спартыўны скандал пару год таму был это з Крысцінай Цімановскай і падобныя тэмы. То бок, калі ёсць пікавыя такія гарачыя выпадкі, на якія звяртаюць увагу увогуле палітыкі, то медыа таксама пра гэта пішуць. Але казаць, калі пра супольнасць палітыкаў, то тут ужо крыху таксама зрушваецца меркаванне. Можна сказаць, што яно часткова супадае з медыйным. Калі мы кажам пра палітыкаў, это ўсё ж такі бліжэй да дзеянняў, так? То бок, адсюль вынікае таксама, што іх меркаванне вельмі моцна павязана на палітыцы, которая сёння з'яўляецца рэальнай і которую сёння фармуюць тыя партыі, якія знаходзяцца ва ўрадзе. Адпаведна, у шмат якіх краінах адбываецца пэўны зрух, змяняюцца палітыкі, яны ж змяняюцца кожны пару год. Бываюць такія краіны, так. Цікавае адбываецца. Чаму? Адпаведна, змяняюцца крышачку і прыярытэты, і дзеянні, якія гэтыя палітыкі і партыі вядуць. Ну і калі вось падсумоўваць, становіцца менш увагі да Беларусі палітычна ў тым ліку, сціраецца вось гэта паступова мяжа паміж беларусы і беларускі рэжым, таму што альбо нават перафокусіроўка такая на беларускі рэжым, бо там ужо камусьці трэба санкцыямі давіць далей, камусьці трэба дамаўляцца, але ў любым выпадку суб'ект рэжыма становіцца больш важным, чым гэта было, скажем, 5 год таму, калі вось суб'ектам была беларуская грамадзянская супольнасць. А вось ведаеш, часцей за ўсё дыяспары, якія існуюць за мяжой, беларускія дыяспары, яны менавіта самімі беларусамі успрымаюцца як такі вось асаблівы вонкавы назіральнік. Ці згодна ты з гэтым?
Ці можа дыяспара паўплываць на сітуацыю ўнутры Беларусі? Я думаю, што вы самі ведаеце адказ на гэта пытанне. Інтуітыўна мы разумеем, што, канешне, гэта складана. То бок без прысутнасці там на зямлі. Але, канешне, ёсць 100 пытанняў і справаў, якім можна займацца, якімі дыяспара у тым ліку сёння займаецца. Гэта і дапамога сем'ям палітзняволеных, гэта нейкая адвакацыйная праца, звязаная з прасоўваннем інтарэсаў беларусаў унутры краіны, беларусамі за мяжой, да, то бок гэта таксама звязана і з інтарэсамі беларусаў, якія жывуць за мяжой, да, то бок гэта легалізацыя, гэта пытанне звязана з дыскрымінацыяй у пэўных краінах. Таму, канешне, важна, каб дыяспара працягвала спрабаваць рабіць штосьці. Тут я ўжо кажу не з пункту гледжання даследчыцы, я кажу з пункту гледжання беларускі, якой вось баліць за гэтую сітуацыю. Мне падаецца, канешне, вельмі добра, калі мы ўсе будзем уключацца і дапамагаць адно аднаму. Это не абавязкова рабіць публічна, галоўнае падтрымліваць людзей, якія знаходзяцца там нейкім чынам, да? Хаця б падтрымліваць сувязі, так? А ўжо там рэальныя справы, якія можна рабіць на палітычным узроўні, тут складаней, таму што няма прамога дасягу, і это даволі складана. Істотная частка тваіх даследаванняў гэта пра лічбавую мабілізацыю. І што так агулам паказаў кейс з 20 па 25, як гэта паўплывала, як гэта лічбавыя платформы і якія паўплывалі на вот гэтую пяцілетку? Увогуле, у галіне паліталагічных сацыяльных навук лічыцца, што Беларусь стала вось такім першым кейсам, калі Telegram стаў асноўнай платформай для мабілізацыі пратэсту. Што это значыць? Это значыць, што па факту ён стаў агрэгатарам навінаў, агрэгатарам пратэсту і такой вось платформай, якая падтрымлівала рух падчас беларускіх пратэстаў. Это вельмі важна, это не значыць, што праз то, што Telegram існуе, людзі далучаліся да пратэстаў, але гэта значыць, што як інфраструктура для арганізацыі пратэсту гэта стала даволі такім вось цікавым вопытам, і таму пра Беларусі, пра Telegram сталі пісаць вельмі шматлікія акадэмікі, аналітыкі, не толькі беларускі. Па ўсім свеце вывучаюць гэта як паспяховы кейс мабілізацыі, нягледзячы на тое, што як бы фармальна з пункту гледжання дасягнення мэты, як змена рэжыму, не адбылося, так? Падобныя прыклады ёсць, напрыклад, у Ганконгу. Там былі найбольш яшчэ крэатыўныя выпадкі, калі, вось, скажам, людзі карысталіся замест Телеграма для таго, каб дзеліцца інфармацыяй, карысталіся яшчэ эйрдропам ці нейкімі іншымі крэатыўнымі метадамі. Так, таму вось такія выпадкі, которые паказваюць, як крэатыўна удзельнікі пратэстаў мабілізуюцца, каардынуюцца, і якія яны вынаходзяць розныя лічбавыя навінкі дзеля таго. Крэатыўна, гэта галоўнае. Так, то бок тут што можна сказаць яшчэ пра беларускі кейс канкрэтна? Ну, важна адзначыць, што так, Telegram палітызаваўся, дапамог палітызаваць грамадства, дапамог арганізаваць грамадства. Але таксама быў адказ рэжыму. Беларускага рэжыму было не так шмат на лічбавых платформах, то бок гэта ў асноўным было тэлебачанне і іншыя нейкія платформы. Аднак потым Telegram стаў вельмі важнай часткай беларускай прапаганды ў тым ліку. Што яны яшчэ выкарыстоўваюць і як, і для чаго, як яны зразумелі, і што небяспечна для актывістаў, для беларусаў ад рэжыма на лічбавых платформах? Гэта вельмі комплекснае пытанне. Давайце я, напэўна, спынюся толькі на двух рэчах. І адна з іх гэта будзе інструменты сачэння, фізічнага сачэння, то бок гэта камеры назірання, напрыклад, якія можна заўважаць на вуліцах, вось усе гэтыя навінкі, якія беларускі рэжым і іншыя аўтарытарныя рэжымы набываюць з Кітая ў першую чаргу. Гэта небяспечна, таму што гэта прадстаўляе фізічную угрозу наўпрост, але таксама ёсць іншы аспект, які, мне падаецца, зараз будзе развівацца яшчэ больш, чым раней, і гэта кантроль над тэхналогіямі у тым сэнсе, што ёсць кааперацыя аўтарытарных рэжымаў і платформаў Big Tech. Да? То бок гэта розныя прыклады, калі, напрыклад, не ведаю, расійскі Роскомнадзор выдае штрафы TikTok ці Фейсбуку, і яны падпарадкоўваюцца гэтым і штрафам, і выконваюць законы, адкрываюць офісы, напрыклад, па патрабаванні расійскага грамадства. Вось мы бачылі недавно зусім выпадак з блакіроўкай TikTok у двух палітыкаў беларускіх. І такія тэндэнцыі, яны намацоўваюцца ўжо даўно. Это тычыцца і краўдфандинга, і выдачы персанальных даных актывістаў, альбо
блакавання гэтых аккаунтаў. Тут для справядлівасці варта сказаць, конечно, што былі выпадкі, калі блакавалі па запытах беларускай дэмакратычнай супольнасці аккаунты прапагандыстаў. Гэта таксама адбываецца. Але тут праблема ў тым, што як толькі гэта становіцца дзяржаўнай палітыкай, то бок у нас ёсць дзяржава, якая дае закон і якому падпарадкоўваюцца платформы, дык гэта становіцца адразу больш небяспечнай практыкай і менавіта для актывістаў, бо супраць яе вельмі цяжка супрацьстаяць. Чаму яны падпарадкоўваюцца? Ну, нібыта ёсць нейкія санкцыі, ёсць нейкія законы, правілы, але гэты тык-ток такі ну, калі кажа Роскомнадзор ці беларуская... Яны дзейнічаюць на тэрыторыі гэтай краіны. Яны ў тэлефоне дзейнічаюць. У тык-току ж няма офісу ў Беларусі. Вось падумайце самі, вы уладальніца бізнеса, і ваш першасны інтарэс які? Гэта грошы. Гэта зарабляць грошы. Адпаведна, сыходзіць з рынку, які прыносіць вам вялікія грошы, гэта крыху дзіўна. То бок, дзіўна. Танней падпарадкавацца будзе. Конечно. І выдаліць гэтага вашага каго там? Пал Палыча? Святлану таксама. То бок, гэта у першую чаргу пра рынкавую логіку працы гэтых платформаў, а ўжо ў другую чаргу платформы працуюць для актывістаў. Яны хочуць, каб там было і шмат прапагандыстаў, і шмат актывістаў. Чым больш людзей, тым больш грошай і патэнцыялу для роста. Таму, у прынцыпе, калі рынак, скажем, расійскі ці беларускі закрывае гэтыя патрэбы, то вось гэтыя там пару сотень тысяч актывістаў, што жывуць за мяжой, не самая вялікая праблема. Всё пра грошы. Гэты ваш актывізм і гэтыя вашы медыа, ўсё пра грошы. Дзякуй табе, Леся, вялікі. Леся Руднік, паліталагіня, наша паважаная, улюбёная. Убачымся на канферэнцыі сёння. Дзякуй, што да нас завітала, а мы ідзем далей. Далей, і вашай увазе топ самых дарагіх карцінаў беларускіх, падкрэсліваю, беларускіх мастакоў. Пра грошы. Пра грошы. Ladies and gentlemen, welcome to Sotheby's. У 2017 годзе карціна знакамітага нарадзінца Віцебску Марка Шагала «Палюбоўнікі» пайшла з малатка на аукцыёне Сотбіс за $28,5 мільёнаў. На палатне намаляваны Марк Шагал у абдымку з ягонай першай жонкай і музы Беллы Розенфельд. Імя пакупніка не выдаецца. Марк Шагал нарадзіўся 6 ліпеня 1887 года ў Віцебску. Родны горад стаўся крыніцаю, з якой ён доўгія гады чэрпаў натхнення і сілы, месцам, дзе Шагал здабыў фарбу свайго мастацтва. Пры гэтым асноўную частку жыцця Шагал пражыў у Францыі. За 98 гадоў ён перажыў 2 вайны і некалькі эміграцыяў, а таксама ўсіх знакамітых імпрэсіяністаў 20-го стагоддзя. Яшчэ пры жыцці мастака ў Ніцэ адкрыўся музей ягонага імя, прысвечаны выключна ягонай творчасці. Сёння працы Шагала захоўваюцца ў музеях Базелю, Парыжу, Мадрыду, Ніцы, Цюрыху, Іерусаліму і іншых. Хайм Суцін – адзін з самых яркіх прадстаўнікоў парыжскай школы жывапісу, родам з пасёлку Смілавіч у Беларусі. Ягоная карціна «Гавяжая туша» была прададзеная на аукцыёне за $28 мільёнаў. Хайм Суцін большую частку жыцця правёў у Францыі. Цяпер ён адзін з галоўных прадстаўнікоў парыжскай школы жывапісу разам з яго сябрам Амадэо Мадыльяні, а таксама Шагалам і Пікаса. За свой творчы шлях мастак напісаў некалькі сотняў работ, а адна з іх, жанчына са скрыжаванымі рукамі, месяца ў доме самога аскараноснага актора Джека Нікалсона. І не можам не згадаць Казіміра Малевіча. Нарадзіўся ў Кіеве ў польскай сям'і, працаваў у Віцебску, дзе выкладаў на запрашэнне Шагала ў народнай мастацкай школе. Дзякуючы ягонаму ўнёску ў развіццё мастацтва горада, Малевіча адносяць да ліку мастакоў, звязаных з Беларусю. У 2018 годзе на аукцыёне «Крыстыс» у Нью-Йорку была прададзеная самая дарагая на сёння карціна мастака, звязанага з нашай краінай. Супраматычная кампазіцыя. За яе аддалі амаль $86 мільёнаў. Малевіч стварыў супраматызм, стаўшы адным з першых, хто адмовіўся ад звыклых формаў дзеля чыстага мастацтва, колеру, лініі і эмоцый без сюжэту. Сёння супраматычная кампазіцыя перабывае ў прыватнай калекцыі, а сам Малевіч застаецца сімвалам рэвалюцыі ў мастацтве, мастаком, які змяніў 20-е стагоддзе. Ось нешта падабаецца мне ўвесь гэты супрэматызм. Я не ведаю чаму, але ж гляджу і вось неяк добра на сэрцы ідзе адразу становіцца. А мне Андруш падабаецца. Гэта партрэт маёй мары, вось гэта. Гэта такой жа самы супрэматызм.
Так, а ведаеш, чаму табе падабаецца, тому што шмат з мастакоў беларусы нарадзіўся ён хіба або сунарадзіўся ў Віцебску, так? Школа выйшла. Ну, в сэнсе, што это ў тым ліку і кавалак Віцебска ў гэтым мастацтве ёсць, правда? Так. Ну, вот. Нешта ў сэрцыку там за... Так, што яшчэ? Што пішуць нам нашыя гледачы? Мы іх спыталі, як будзе выглядаць наша краіна, як яны думаюць праз месяц, год, 5, 10, 15. І вось яны адказваюць праз 5 ось адказ, і ён вам, напэўна, спадабаецца і гледачам, і маім сувядомцам. Праз 5 гадоў Дудзінскі і Раецкая вядуць вялікі open air на Галубых азёрах, куды прыехалі знакамітыя выканаўцы са ўсяго свету. Што такое Галубыя азёры? Мелавыя азёры. Ну, азёры, Галубыя азёры. Нарач, на нарачы дзейсці. Вялікая сцэна. На азёрах у лесе. Выходзіць Дэпеш-мод, пасля Дэпеш-мод Джей Морс, пасля Хардкіс абавязкова, а потым Вакарчук абавязкова, потым Металіка. Мары гэта добра, да. Аня Шуркунова. Вось, мой дыпінскі хлопчык, мой любименькі, маладзец. Праз месяц у Рэчыцы знаходзяць крыніцу нафты. Праз год НПЗ працуюць на ўласнай сыравіне. Праз 5 гадоў Беларусь даганяе Саудаўскую Аравію. І тут цябе будзе шпіц. Шпіц. І будзе табе шпіц. Але вось гэтая тэма, што калі выпадкова на Беларусі неяк знаходзіць нафту, мне вельмі падабаецца. Быў такі жарт у КВН, у Беларусі знайшлі нафту, і вось кіраўнік дзяржавы размаўляе па тэлефоне, ён кажа, у сэнсе не хочуць беларускую мову вучыць. Ну так заберите у іх Аляску. Давай яшчэ адзін. Яшчэ чытаем, давайте 2. Калі казаць пра перспектыву гадоў 5-10, то можна паглядзець на Саранск ці Сызрань, неяк так. Это на этом не будзем спыняцца. Глыбокі расійскі... Давайте скончым на нармальным. Праз месяц, год і 5 хочацца як мінімум бачыць Беларусь краіна, якая захоўвае і нават адраджае культурную спадчыну і мае прыгожую прыроду. Як максімум праз 5 год Беларусь на шляху ў еўразвяз. От. Мне падаецца, не магу параўнаць будучыню Беларусі з Швейцарыяй. Вау, класна. Мне падаецца так, Беларусь гэта Швейцарыя. Дзякуй, вялікі Дзяніс, дзякуй, вялікі Андруша. Слухаем музыку. Добрую музыку.
Вітаем шаноўныя Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі ў студыі Белсату. І гэта раніца з Белсатам. Сёння ўжо 15 чэрвеня, нядзеля. Так, а, напрыклад, учора ў Варшаве прайшоў, ці ведаеце вы, гэта парад роўнасці, гэта маштабнае шэсце ў падтрыманне ЛГБТ плюс суполкі. У гэтым годзе слоган маршу быў «Адказ кахання». Парад роўнасці – галоўная падзея месяца гонару ў Польшчы. Штогод ён збірае дзесяткі тысяч удзельнікаў. Паглядзіце. Ну гэта ж прыгожа, па-першае, прыгожа. І прыгожа, і цікава, і вельмі важна для кожнага з нас. Учора, дарэчы, мы абмяркоўвалі, чаму. Паглядзіце першае інтэрв'ю з нашай госці і зразумееце, што гэта тычыцца кожнага з нас. А зараз мы раскажам вам, чым упрыгожым вашу на бліжэйшую гадзіну. Вакол свету з Сашам Гольшыкам глядзім яшчэ адну навінку нашай праграмы. Беларусь унікальная. Маршрутам экспедыцыі Вацлава Ластоўскага правядзе Кацярына Ваданосава. Падаюць валізкі. На рэпетыцыю вольных купалаўцаў завітала наша здымачная група. Ну і, канешне, галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай пра пашпарт Новай Беларусі, візы і, вядома, пра той самы гадзіннік. Чакаем Франака Вячорку праз некалькі хвілінаў. Нагадвалі і будзем нагадваць вам пра вашыя каментары ў нашай праграме. Нам жа цікава ведаць, якой вы бачыце будучыню Беларусі праз год, праз 5, праз 10. Праз хвілінку таксама, а чаму не? Гэта таксама будучыня. Можете пісаць нам у інстаграме, яго адрес на экране, таксама на нашым YouTube-канале Белсат Лайф, ды на афіцыйнай старонкі Белсату ў Фейсбуку і Аднакласніках. Ну і памятайце, што калі вы цяпер знаходзіцеся ў Беларусі, будьце асцярожныя і паклапаціцеся пра сваю кібербяспеку. І што б вы думалі, у нас ізноў прэм'ера улетку часткай раніцы з Белсатам зробіцца рубрыка ад блогера і падарожніка Сашы Гойшыка, які аб'ехаў літаральна ўвесь свет за 3 гады. Гэта унікальная мексіканская з'ява, лучшая лібры. Не просто рэслінг, а цэлае шоу, дзе спорт спалучаецца з тэатрам. Лучшая лібры настолькі відовішчная і папулярная, што распаўсюдзілася па ўсім свеце, ад ЗША да Японіі і нават Еўропы. Але для Мексікі гэта нешта большае, частка культуры, традыцыі і нават сучаснай міфалогіі. Прывітанне, сябры. Я Саша Гойшык, падарожнік і блогер з Салігорска. Зусім недаўна завяршылася маё вялікае кругасветнае падарожжа. За больш чым 3 гады я наведаў 4 кантыненты і 51 краіну. Цяпер я запрашаю вас прайсці гэты шлях разам са мною на раніцы з Белсатам. І распачнем мы нашыя прыгоды ў далёкай экзатычнай Мексіцы, дзе стартанула мая кругасветка ў кастрычніку 21 года. У Гвадалахары мяне ўжо чакалі ў госці нашыя беларусы. Адной з мэтаў маёй вандроўкі было старацца сустракаць нашых суайчыннікаў, раскіданых па ўсім свеце. У Мексіцы таксама ёсць невялікая дыяспара паспяховых беларусаў, айцішнікаў, лекараў і бізнэсоўцаў. Асабліва цікавая гісторыя Владзіміра Клімовіча з Ліды, беларускага пісьменніка, барды і прадпрымальніка. За 25 гадоў эміграцыі ён змог стаць сапраўдным мексіканскім донам, а ягоны сын зоркай тамтэйшага тык-тока. Владзімір жыве ў горадзе Гуанахуата, напэўна, самым маляўнічым ва ўсёй краіне. Якраз у той час там праходзіў міжнародны фестываль Сервантына, і я вырашыў дадаць трохі беларускай магіі, зрабіць сваё вулічнае шоу мыльных бурбалак. Але доўга ж весяліцца не давялося. Мясцовая паліцыя ветліва, але вельмі настойліва патлумачыла, што выступаць без дазволу тут нельга. Вось такі вось ён, мексіканскі парадачак. Яшчэ адно з моих топовых уражанняў – гэта каньён Дель Сумідера ў штаце Чыяпас. Просто неверагоднае месца, рака, што прабіваецца праз гіганцкія скальныя сцены, якія ўзвышаюцца больш як на кіламетр. Плывеш на лодцы і адчуваеш сябе маленькай кропелькай у гэтым гіганцкім свеце.
У горадзе Туксла, сталіцы штата Чыяпас, мяне сустракаў хост Couchsurfing. Я стаў першым беларусам у ягоным жыцці. Ён вельмі стараўся. Нават намаляваў афіцыйны сцяг Беларусі, каб прывітаць мяне. Было надзвычай прыемна. А трохі пазней, у спакойны момант, я акуратна растлумачыў, які сцяг на самой справе з'яўляецца сапраўдным для нас, беларусаў. Дарэчы, сам штат Чыяпас, як і іншыя рэгіёны Мексікі, лічацца не самымі бяспечнымі для турыстаў. Таму тут варта быць асабліва уважлівым, не насіць дарагую тэхніку на відавоку, не блукаць па цемры і пазбягаць раёнаў без крамаў 7-Eleven. Такі сабе лайфхак ад мясцовых. Калі вакол шмат 7-Eleven, значыць раён даволі бяспечны. А калі няма, лепш абысці яго бокам. Да сустрэчы ў наступнай серыі ў Гватэмале, дзе я набыў скутар, якім праехаў усю Лацінскую Амерыку. Апроч рубрыкі пра сваё падарожжа, Саша стварае і ўласны блог на сайце Белсату. Сачыце таксама і за ім. А вось мы ўжо некалькі тыдняў сочым за анонсамі канферэнцыі «Reshape», прысвечанай пытанням будучыні Беларусі. Адбудзецца яна сёння, і зараз у нашай студыі яе ўдзельнік, галоўны дарадца Святланы Ціхановскай, Франак Вячорка. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Вітаем, Франак. Франак, на канферэнцыі вы возьмеце ўдзел у дэбатах. Яны называюцца «Што нам прынеслі апошнія 5 гадоў». Скажыце, нешта добрае вось агулам адбылося за гэтыя 5 гадоў? Што за пытанне? Ну трэба, бо... ясна, што ва ўсім гэтым трэшы вельмі цяжка знайсці пазітыўнае. А беларусаў... Але ж у беларусаў ёсць унікальная здольнасць выжываць у любых умовах. І мы ведаем з нашай гісторыі, што беларусы праходзілі праз войны, праз тыраніі, праз дыктатуры, і потым стваралі свае дзяржавы, будавалі свае супольнасці. І тое самае будзе цяпер. Проста цяжкі перыяд у нашай краіне. Нам трэба змабілізавацца, неяк перайсці яго з найменшымі стратамі і потым аднавіць Беларусь. Проста гісторыя зараз, час гісторыі паскорыўся. І апошнія 5 гадоў это была такая паскораныя перамоўцы, гістарычныя падзеі. Яно магло зацягнуцца на дзесяцігоддзі і было б менш балюча. А зараз гэта 5 гадоў, вельмі насычаныя, балючыя для ўсіх нас. Але я думаю, тое, што мы аднавілі грамадзянскую супольнасць, аднавіліся медыі, тое, што Беларусь гучыць у свеце, тое, што это цяпер не толькі Лукашенка і Чарнобыль, і трактар Беларусь. Это таксама той пазітыў, які зрабіла беларуская супольнасць, беларускае грамадства пасля 2020 года. І нам трэба вот на гэтай канферэнцыі падумаць не толькі пра негатыў і не толькі ныць, што мы ўсе выдатна ўмеем, але таксама пашукаць пазітыўныя моманты, і я паспрабую гэты пазітыў трошки дабавіць. Гэта будзе добра, калі намацаецца нешта, з чым можна далей ісці, бо... А як ты лічыш, Франак Вячорка больш пазітыўны? Я чытала... Ты яго лепш ведаеш. Я чытала ў медыях, што ён дзёці бой, але ці можа быць дарацца дзёці бой, я не ведаю, таму... Ну паглядзі, ну паглядзі. Адно з самых вострых пытанняў, я так разумею... На канферэнцыі гэта будзе пашпарт новай Беларусі. Не на канферэнцыі, а калі бачыш Франака, то увогуле бачыш Франака, Франак павінен паказаць пашпарт. Сёння, не, наогул, сёння. Гэта пашпарт новай Беларусі. Што там зараз адбываецца? Вось цішыня была, зараз зноў нешта мы чуем... Пераносіць цэнтр з Літвы? Пашпарт выдаецца ў такім тэставым рэжыме, і ўжо сотні заявак прыйшлі. Вы можете пайсці на сайт, зарэгістравацца, спачатку праходзіце верыфікацыю, а потым атрымліваеце адказ і магчымасць даць біяметрыю у тым ці іншым горадзе. Ёсць некалькі варыянтаў у некалькі краінаў, дзе можна эту біяметрыю здаць і атрымаць пашпарт. Натуральна, ёсць пэўныя абмежаванні, таму што і колькасць матэрыялу, дакументаў яна абмежаваная, таму гэта не можа быць адразу там 1000 пашпартоў, але вы можете паўдзельнічаць у пілотнай выдачы ўжо цяпер, і кожны беларус, хто жыве на тэрыторыі Еўразвязу, у першую чаргу ўжо падаюцца. А мне падаецца, гэта вы казалі некалі, што паспарт новай Беларусі гэта ўжо гістарычны дакумент. Абсалютна, таму што ён падлюстроўвае ўсю складаную сітуацыю, якой мы апынуліся. У мяне нават з сабой ёсць пашпарт. Так вы заўсёды з пашпартам. Глядзіце, але я... А кожны чалавек, у якога ў руках пашпарт, ён робіць так. Дайце патрымаць, дайце сфоткаць. Кожны чалавек. Ну пагартай, бо ўсе бачылі вокал, ці там няма. Я не паказваю. Да, пашпарт, ён зроблены па ўсіх ёсць старонкі. Ён зроблены па ўсіх стандартах пашпартоў электронных. Зараз у Еўразвязе прынялі новае рашэнне, што біяметрычныя пашпарты будуць прымацца. І мы з такім замахам на будучыню мы адразу зрабілі па ўсіх стандартах, каб наступныя 5, 7 і 10 гадоў ён быў рэлевантны. Нават калі сітуацыя будзе мяняцца, нават калі будуць ужо выдавацца пашпарты замежніка, ўсё роўна гэта будзе дакумент як дадатковае пасведчанне асобы. І я думаю, што
чаму сімвалічна важна, тому што ён паказвае той момант гістарычны, у якім мы з вами апынуліся. Як пашпарты БНР. Таксама фармальна ж ніхто не прызнаваў, але фактычна яны працавалі, людзі з імі ездзілі, яны выкарыстоўваліся ў розных дзяржаўных установах. Так і наш пашпарт. Ужо зараз можна, напрыклад, у платформе Новай Беларусі ім карыстацца. Сёння, напрыклад, я калі рэгістраваўся тут на тэлебачанні на ўваходзе, я таксама ім скарыстаўся. То бок такіх побытавых рэчах, дзе трэба пасведчанне асобы, ім можна карыстацца. Падарожнічаць нельга. У банк пайсці і ўзяць крэдыт. Дык вось і пытанне, ну, зразумела, пашпарт гэта не толькі сімвал, калі пачне працаваць, ці давайте так, ну, мы ўжо шмат дэдлайнаў указалі на канферэнцыях Новай Беларусь, калі-нікалі пытанне, тады, мабыць, што робіцца зараз, каб ён стаў больш падобны на дакумент для падарожжаў? Ну, зараз самае важнае сфармаваць гэтую базу грамадзян, якія атрымаюць пашпарты. Чым больш людзей атрымаюць дакументы, тым больш будзе шансаў на міжнароднае прызнанне. Таму што адна рэч, калі гэта 200-300 дакументаў, іншая рэч, калі гэта 2-3 тысячы. Калі ёсць 2-3 тысячы грамадзян, якія маюць гэтыя дакументы, тады мы можам ісці ў дзяржаўныя структуры і казаць, што у нас ёсць 2000 грамадзян з гэтым дакументам, і нам з гэтым трэба нешта рабіць. Таму зараз гэта ідзе дакументацыя насельніцтва, выдача гэтых пашпартоў, і потым з часам, это можа заняць паўгода, год, паўтара года, ён будзе набываць новыя фішкі і новыя магчымасці. Але я прашу вельмі цярпліва і спакойна да гэта ставіцца. Мы ніколі не казалі, што ён адразу стане афіцыйным трэвел-дакументам. Тут тым больш тэрміновыя рэчы гэта даць пашпарты замежніка, як у Польшчы і Літве. І зараз ужо ў Польшчы і Літве з гэтым больш-менш окей, але ў іншых краінах ёсць праблемы. І мы прыходзім вельмі часта да ўрадаў і кажам, у вас ёсць два варыянты. Альбо вы прызнаеце гэты пашпарт, Яны такі, о, не, это ім цяжка. Альбо ёсць іншы варыянт. Вы выдаеце заўтра пашпарт замежніка. Яны такі, ну давайте лепш пашпарт замежніка. Яно працуе нават у такім ключы. Аргумент, такі чырвоны аргумент. Таму што гэта цяжка і гэта доўга, і для іх таксама. Але як такі элемент матывацыі, ціску, ён таксама працуе. І, конечно, для іх пашпарт замежніка свой прасцей выдаваць. Мы кажам, ну добра, давайте гэта будзе дадатковы, а вы вось хуценька паспрабуйце пашпарты замежніка забяспечыць. Усім зрабіце. Ну добра, яшчэ адно надзённае пытанне, гэта візы. Візы для беларусаў... Унутры Беларусі, так. Перш за ўсё, візы, так, яны беларусы унутры Беларусі месяцамі чакаюць, не могуць дачакацца, не атрымліваюць рэшце рэшт гэтыя візы. Што з гэтым можна зрабіць і што вы робіце? Тут попыт на візы вялікі, магчымасцяў для выдачы мізэрныя. Просто адна рэч, 18-19 год, калі працавалі ўсе кансуляты, ўсе дыпламатычныя місіі, па Польшча і Літва разам толькі дзве краіны выдавалі 450 тысяч візаў на год. Толькі дзве гэтыя краіны. Польшчу і Літву выгналі з Беларусі, мінімальная колькасць дыпламатаў засталася, яны зараз выдаюць практычна нічога. Але, напрыклад, Нямецчына, Італія пачалі выдаваць у 2-3 разы больш. І апошнія некалькі гадоў мы бачым, што колькасць візаў павялічваецца. Мы гэта не адчуваем, але яна павялічваецца. Нямецчына пачала выдаваць там 3- і 5-гадовыя візы, калі гэта ўжо паўторная віза. І мы зараз абмяркоўвалі, дарэчы, у Брюсселі пару дзён таму назад. Мы не можам павялічыць колькасць візаў, таму што консульскіх работнікаў колькасць абмежаваная, а Лукашенко не дае крэдытацыю новым, ён не пускае дыпламату ў Беларусь, але яны могуць павялічыць якасць. І мы зараз лабіруем два напрамкі. Першае, каб выдавалі 2-, 3-, 5-гадовыя візы, шматразовыя, і другое, каб зрабілі візы бясплатнымі альбо са скідкамі для моладзі, да 25 гадоў, напрыклад. І ўнутраная рэгуляцыя шэнгенскай прасторы дазваляе, калі, напрыклад, моладзь, студэнты будуць атрымліваць візы па спрошчанай сістэме. І я таксама прашу заклікаць, як бы бачыць пазітыўнае, таму што беларусы зараз займаюць першае месца ў свеце на душу насельніцтва па колькасці шматразовых візаў. Ну, а па колькасці ў цэлым візаў мы толькі саступаем Арменіі. Але ў Арменіі сітуацыя зараз ужо інтэгруецца ў развяз. Таму, як бы, конечно, нам хацелася, каб было 1 мільён візаў для беларусаў, але калі параўнаць з усімі іншымі краінамі, дзе вялізная колькасць адмоваў, а ў Беларусі толькі 3% адмоваў ад выдачы візу, і 90% візаў шматразовыя. Сітуацыя не такая драматычная, просто магло быць горш. А спадзяемся, што калі-нікалі беларускі пашпарт стане моцным, чырвоны паспарт новай Беларусі стане настолькі моцным, што нам, беларусам, не патрэбны будуць візы. Ну, тады пытанне, якое не магу не задаць, бо яно таксама асабістае. Праблема ж не толькі ў тым, каб гэтую візу атрымаць і колькасць атрыманых, а каб запісацца ў гэтай консульстве. Кажаце, што Лукашенко не пушчае дыпламатаў, а для, ну калі шчыра, вось для нашых сілаў дэмакратычных. Ці гэтыя консулы і амбасадары ўнутры Беларусі, яны нам дапамогуць, калі будуць унутры краіны, ці лепш, каб
была нейкая дыстанцыя? Ну, нам трэба, каб было больш консульскіх працаўнікоў, і мы за гэта выступаем. Але калі яны спрабуюць гэтыя краіны падаваць на акрэдытацыю, ім Менск адмаўляе. Менск штучна стрымлівае колькасць шенгенскіх візаў, выдадзеных у Беларусі. То бок нам здаецца, што гэта вось еўрапейцы не хочуць даваць візы, а ў рэальнасці рэжым. Дыктатуры не патрэбны людзі, якія маюць магчымасць выязджаць за меж. І плюс яны яшчэ пераследуюць. Ёсць жа некалькі кейсаў, ну, яны, можа, не публічныя, калі некалькі супрацоўнікаў кансулятаў сядзяць у турмах зараз, сталі палітвязнямі і пераследуюць гэтыя місіі, за імі сочаць, за дыпламатамі ў Беларусі сочаць. І гэта ўсё стварае ціск. І уявіце сабе якая-небудзь, напрыклад, італьянская дыпламатычная місія. І яны думаюць, нам трэба выдаваць больш візаў беларусам, але за імі будуць сачыць, за нашымі дыпламатамі, будуць пераследаваць, гэта вялікі ціск. Яны думаюць, рызыкі бяспекі для нашых супрацоўнікаў у Беларусі такія вялікія, таму, можа быць, мы не будзем тут рызыкаваць. І трэба разумець вось гэты аспект. Зразумела. Ну, то бок, да, дэмакратычныя сілы таксама падтрымліваюць у бяспецы тых амбасадараў ці працаўнікоў, якія могуць паехаць і папярэджваюць, што паехаць вы можаце, але... Але проста трэба быць асцярожнымі. І ёсць варыянт з візавымі цэнтрамі. Тое, што пачалося зараз, адзінае, што візавыя цэнтры павялічваюць кошт візаў. Таму што дадатковы пасярэднік, які бярэ дадатковыя 50, 100, часам 300 еўра за паслугі. Але візавыя цэнтры больш бяспечны для кансулятаў. Таму яны могуць, вы можете падацца ў візавы цэнтр, документы пасылаюцца на Берлін, напрыклад, і вам прысылаюць пашпарт ужо з візай назад. Але кошты павялічваюцца, але колькасць візаў выдадзеных, ну, можа быць большая. Зараз некалькі краін... Хай б яно ўжо павялічылася б. Не, ну, глядзі, калі ты плануеш паездку раз у год... Але ж давайте на 3, на 5 год, давайте. Так, правильно, мы вас запросили, каб пытанне самае гарачае задаваць, вы разумееце, калі галоўны дарацца адказвае за ўсё. У гэтыя дні, на гэтым тыдні... Учора. Не, у беларускіх соцсетках сапраўдны дыспут. Ці можна выкарыстоўваць БЧБ сцяг на парадах роўнасці. Адзін бок кажа, сцяг гэта святыня, людзі за яе сядзяць у турмах, не трэба, а другі, што толькі разам з вясёлкавым агульная роўнасць можа нас прывесці да дэмакратіі. Якое, давайте так, не ў офіса, не ў дэмсілу, а ў франака меркаванне на гэты конт? Ну, я тут... Заўжды гэтая спрэчка будзе. І нават калі зменіцца сітуацыя ў Беларусі, на Беларусь інтэгруецца еўрапейскі ўзяд, все равно будуць спрачацца. Таму што ёсць больш традыцыйны падыход, што геральдыка, сімвалы, яны павінны выкарыстоўвацца толькі афіцыйна. Дзяржаўны герб, дзяржаўны сцяг, дзяржаўны гімн. Але ўсё роўна грамадства это жывы арганізм. І грамадства будзе выкарыстоўваць сімвалы, перайначваць іх. Я памятаю дыскусію з вершніцай, памятаеце пагоня і стала і ўсе, і сапраўды быў такі разлом у беларускай супольнасці, ці можна пагоню перамалёўваць і ставіць жанчыну замест мужика воіна. Это заўжды будзе. Я, напрыклад, лічу, што той працэс, які мы не стрымліваем, я падтрымліваю любы крэатыў, то бок я тут, можа быць, менш такі традыцыйны ў гэтым сэнсе, і тым больш добра, калі гэтыя сімвалы проста выкарыстоўваюць як можна шырэй. Таму што наша задача папулярызаваць беларускасць, сімволіку ў любых яе формах. Але я таксама разумею і паважаю меркаванне тых, хто лічыць больш кансерватыўна, што сімволіка павінна выкарыстоўвацца толькі ў геральдычна прынятых стандартах. Я сышоў ад адказу разумна? Гэта вельмі дыпламатычна. Мы чакалі гэтага. Але ёсць яшчэ одно пытанне. Ну, пра гадзіннічак, які ўжо не цікае на руках у франака. Вы прадалі на дабрачынным аўкцыёне свой гадзіннік. І пытанне, ці плануеце яшчэ нешта? Мабыць, ёсць нейкія, вось я бачу, нейкія цікавыя рэчы, якія можна прадаць таксама на дабрачыннасць. Ну, гадзіннік ужо сышоў, купіў кувшынаў, беларускі бізнесовец, падарыў мне гадзіннік луч узамен беларускі. Трошки таннейшы. Зараз у мяне ёсць луч, але я яго не апранаю, тому што ён ужо стаў такім сувенірам. Мяне на стале стаіць у офісе. Мне больш няма чаго прадаваць, тому што ўсё астатняе канфіскаванае, ўсё, што было. Моя там частка лецішча пад Менскам і кватэра, ўсё, частка кватэры, якая пасля смерці мамы засталася. То бок у мяне ніякай маёмасці больш няма каб прадаць. Але я захвочваю ўсіх беларусаў, у каго ёсць нейкія сімвалічныя важныя рэчы, якія можна ахвяраваць на карысць палітвязняў ці беларускай справы ці добраахвотнікаў ва ўкраіне, рабіць гэта. Таму што это таксама стымулюе цікавасць, гэта ж таксама такі энгейджмент для беларускага грамадства. Вось, але я ні кроплі не шкадую пра гэты гадзіннік, таму што ён мне асабліва не быў патрэбны, шчыра, але то, што такая гісторыя так развярнулася, яшчэ і ахвяраванні, дзве арганізацыі атрымалі гэтыя грошы, куплену за ахвяраваныя Кувшынавым, гэта добры прыклад. Галоўны дарадца Святланы Ціхановскай
І добры прыклад, і добры дарацца Святланы Ціхановскай, Франак Вячорка быў у нас у гасцях. Дзякуй вялікі. Абавязкова да сустрэчы. Да сустрэчы на канферэнцыі. А цяпер рушым на сустрэчу з Кацярынай Ваданосавай. Яна гатова правесці маршрутам Вацлава Ластоўскага. І што, сама гэта ўсё рабіла? Вядома, сама. Хто ж за мяне зробіць? Але гожа. Таварыш Гальмаджан, спадар Тодар, годзе там курэй лічыць, тут чарговы скарб бясцэнны патрабуе фотафіксацыі. Глядзеце, у якое багацце моя новая знаёмая апранута. І ўсё самаробнае, яе рукамі вышытае. Маршрут экспедыцыі Вацлава Ластоўскага пралягаў праз Слуцак, вёскі і мястэчкі Бабруйская і Мазырская акруг, Паўстынь, Урэчча, Таль, Любань, Шипілавічы, Орсічы, Ляскавічы, Бубнаўка, Забалаце, Ламавічы, Ляскі, Граб'е, Азарычы, Лісец, Сышчыцы, Даманавічы, Анісавічы, Лампекі, Давыдавічы, Казловічы, Халаднікі, Асташкавічы. Да 1927 года туды не прыязджаў аніводны беларускі этнограф. Гэтыя мясціны абмінулі ісак сербаў, фотаспадчына якога захоўваецца ў аддзеле рукапісаў Віленскай бібліятэкі, Александр Сершпутоўскі, Вячеслаў Костка, фотоархівы якіх зберагаюцца ў расійскім этнаграфічным музеі ў Санкт-Петербургу. Экспедыцыя Вацлава Ластоўскага была першай этнаграфічнай выправай у гэтыя унікальныя, адметныя сваёй традыцыйнай культурай раёны Беларусі. Для даследнікаў беларускай этнаграфіі, традыцыйных тэкстыльных тэхнік і строяў, сакральнага і народнага мастацтва фотаздымкі 1928 года з'яўляюцца адзінымі візуальнымі дакументамі таго часу з пералічаных раёнаў. У 1930-е гады у БССР былі зачыненыя і разбураныя цэрквы, у выніку калектывізацыі карэнным чынам змяніўся сялянскі лад жыцця, моцна пацярпелі гэтыя раёны ў гады Другой сусветнай вайны, экспедыцыйныя даследаванні тут узнавіліся толькі ў пачатку 1970-х гадоў. Улетку цалкам нітку зорку можна будзе пабачыць на YouTube-канале Белсат History. А мы чакаем Андрушыных парадаў, куды пайсці. А я вам і распавяду, але я не сам іх эту падборачку рабіў, а мне дапамаглі. Справа ў тым, што адна з карыстальніцаў TikTok на сваёй старонцы зрабіла падборку топ-7 месцаў, куды можна паехаць, што можна паглядзець цягам гэтага лета, дзе зрабіць прыгожыя фоткі. У Беларусі. У Беларусі, безумоўна, конечно, так. І гэтыя месцы сапраўды нетрывіяльныя і шыкоўныя. Я вам буду цяпер распавядаць, а вы уважліва глядзіце на экран на гэтыя прыгожыя здымкі. І так, першае месца, куды раіць паехаць, сустрэць узыход сонца ў нацыянальным парку Прыпяцкі. Вось, далей, пакатацца на вузкакалейцы калейнай чыгунцы па заказніку Азёры на Градзеншчыне, праехацца на сафары-цягніку ў заапарку Буйнічы на Магілёўшчыне і паглядзець на зуброў. Гэта вы бачыце бялюткі пляж на возеры Каташы ў Кобрынскім раёне. Прайсціся па мастах, па падвесным мосце самым доўгім у мастах, адсвяткаваць купалі з вянкамі і карагодамі дзе заўгодна, я ды краю, да прыкладу, у Дудутках. Ну і на завяршэнне сплавіцца на байдарках або сабордах па цудоўных рэках нашай краіны і азёрах. Дзякуй, дзякуй вялікі. Дзякуй, ну ты праспеў, давай, малайчына. Чужы тык-ток падчытаў, дзякуй вялікі. А вось, дарэчы, супернавіна для культурных людзей Варшавы. 24, 25 і 26 чэрвеня пройдуць паказы апошняй прэм'еры гэтага сезону ад новых купалаўцаў. На рэпетыцыю спектаклю «Валіска» завітала таксама і наша здымачная група. Паглядзіце. Я вот что подумал, я будем вертаться на родину, то вот куда этой травки, которую тут объявили? Вот все туда, аккуратненько, как раз, Валийский. Валийска зараз стала сімволом наогул всіх іммігрантів. І в гэтай п'єсі таксама не выключэнне. Ёсць одна калізія, якая звязаная з валійскай гэта не галоўнага героя, гэта валійская ягонага бацькі. Я не буду раскрываць усё, але магу нагадаць, што гэта і тычыцца тэмы вайны.
і той, што была другая сусветная, але гэта не пра вайну спектакль. Гэта пра чалавека. Спектакль пра тое, як чалавек хоча знайсці сябе ў гэтым свеце. Адказаць на пытанне, хто я, адкуль я, што такое моя радзіма. Аднойчы я пайшоў да мамы і запытаўся, якім быў мой бацька. Сказаў: мама, цяпер я дарослы. Ну раскажы мне што-небудзь пра бацьку. Навошта ты хочаш ведаць пра яго? Дрэнна табе жылося. Не было бацькі. У цябе не было бацькі, што табе за справа? Ты маеш ягонае фота? Гэта цябе не датычыць. Валіцкая. Трошки захлёст 5-го эпизода. Это не комедия. Это не комедия, хотя автор Налгажата Сікорска-Мішчук, это польскі аўтар сучасны. Яна задае як быццам такую падманку, як быццам гэта нейкае французскае кабарэ. Павінна быць. Ну, павінна быць. І яшчэ. Я абавязкова буду спяваць у самых непатрэбных момантах. Па-вам, па-ба-ба-вам. Ёсць там такі тэкст у аднаго з герояў. Я блукаю ўздоўж меж сваёй радзімы, гляджу на яе здаля. Я хочу напісаць кнігу. І хоць моя краіна вінаватая ў злачынствах, мностве злачынстваў, я хацеў бы напісаць гэтую кнігу з любов'ю да яе. Пра тое, што нехта мяне аднойчы накарміў проста так, што нехта мяне падвёз проста так, што нехта мне даў пераначаваць проста так. Вось гэтыя словы нараджаюцца ў мяне, калі я думаю і блукаю ўздоўж межаў сваёй краіны. А вось і самі героі, вольныя купалаўцы, актрыса Зоя Белахвосцік, рэжысёр Александр Гарцуеў. Зоя, Александр, вітаем вас, добрай раніцы. Дзякуй вялічэзны, што завіталі да нас. А калі мы рабілі гэты сюжэт, мы наўмысна не раскрылі сэнс, мы не раскрылі сюжэт спектаклю. Але ж ведаем, што ён заснаваны на рэальных падзеях. Што гэта за падзеі такія? Ну, ведаеце, гэта падзеі выбуховыя. Гэта здарылася ў Парыжы, ў музеі Халакосту. Аб гэтым пісалі часопісы. Гэта закладзена ў аснове п'есы, якую напісала Малгажата. Але ж, калі мы вам раскрыем і ўсё раскажам, Што ж вы будете глядзець у нас у спектаклі? Гэта трылер, гэта дэтэктыў, гэта камедыя, гэта драма, гэта трагедыя. Адказвайце, Фёдорович. Рэжысёр. Сапраўды, калі вызначаць жанр гэтай п'есы, я б сказаў, спектакля, то цяжка зарабіць гэта. Таму што аўтар так падае п'есу, што пачынаецца яна як кабарэ, як водевіль, здаецца, але няўдала і ператвараецца спачатку ў драму, ну а потым ўсё-такі трагедыю, высокую трагедыю. І гэта такая сумесь, гэта такі калаж сучаснага. Калі казаць пра што спектакль? Спектакль пра пошук сябе. Ну, гэта надта высокія словы. Ну і такія размытыя, незразумелыя, магчыма. Мы дамовіліся, што сюжэт не будзем. Не будзем выдаваць. Магу толькі сказаць, што сапраўды п'еса напісана на аснове таго факту, што аднойчы ў Парыжы быў знойдзены ў музеі нейкі прадмет, які даў магчымасць аднаму чалавеку зразумець, хто ён ёсць на гэтым свеце і адкуль ён узяўся. Гэта самавызначэнне. Скажем так, тэма самавызначэння. На пачатку яна падаецца смешнай, але гэта даволі трагічна, і гэта даволі драматычна, і гэта вельмі светла ў выніку. Гэта пра нас.
Трагікамедыя. Нешта такое. Нешта такое. Нешта Мабыць, такое. гэта пра нас, можа быць, хаця там няма беларусаў, там ёсць французы, але гэта пра нас, пра нашу валізку. Мы яе шукаем, мы цягаем за сабой эту валізку з адной краіны ў другую. Для таго, каб разумець, хто мы ёсць на гэтай зямлі. Ну, гэта такія агульныя словы. Унутраная валізка. Унутраная валізка. Малгажата Сікорская, хто яна? Аўтар гэтага тэксту. Гэта п'еса была? П'еса, цудоўная п'еса, складаная вельмі. Могу сказаць, што, наколькі я бачыў, яна ішла ў польскіх тэатрах даволі. І нават, здаецца, нейкі фільм быў зроблены, можа быць. Ці то тэлеспектакль, нешта такое. П'еса напісана у 2008 годзе, уже не такая свеженькая. Сучасная. Сучасная п'еса, сучасны драматург польскі. У такой манеры, не зусім беларускай, скажем, адразу напісана так па-еўрапейску, цікава, сумяшчэнне жанраў, сумяшчэнне часоў. Гэта зацікавіла. Справа ў тым, што я адкрыю сакрэт, я з гэтай п'есай знаёмы з часоў Беларусі. Так адбылося, што некалі мне давялося пазнаёміцца з гэтай п'есай. І калі мы ўжо тут знаходзімся, то ўзнікла пытанне, што у нас, у вольных купалаўцаў, ну, да гэтай пары ўсё было пастаўлена па беларускіх п'есах, тут, у Варшаве. І ўзнікла пытанне, што мы можам звярнуцца ўсё-такі да сучаснай польскай драматургіі. Яна нам блізкая, яна нам зразумелая, і яна, зноў жа, як быццам бы пра нас. Зоя Валентиновна, мы не бачылі вас у сюжэце на рэпетыцыі. Ці вы ёсць у спектаклі, ці вы граеце там кагось? Як же без мяне? Рэжысёр гарцуеў. Я жартую. Мабыць, гэта па-іншаму працуе. Нас тут не шмат проста купалаўцаў. Так, я працую, у мяне цудоўная роля, пакуль яна ў мяне не атрымліваецца. Это нармальна. Ну, сапраўды, гэта... Ты скажы, як называецца ў аўтара твоя роля? Звар'яцелы экскурсавод. Яна экскурсавод музея катастрофы. І яна была такая, як бы сказалі на Беларусі, руплівіца сваёй справы, і гарэлі вочы. Яна хадзіла лекцыі гэтыя, праводзіла 10 гадоў, 20 гадоў. І яна разумее, што раптам яна страціла гэты сэнс сваёй працы, сэнс сваёй прафесіі. Бо як быццам бы нікому гэта не патрэбна. Гэта нікому не патрэбна. Это яе словы, што таму што гэта яна даследуе і вось аднойчы прыроду зла, прырода зла яе цікавіць, яна гэта паказвае, усе гэтыя фотаздымкі, увесь гэты страх, жах. І яна кажа, што гэта нікому нічога не кажа і нікога нічому не вучыць, таму што гэта гістарычная праўда, як мы з вами разумеем, гэта пшык. Войны ідуць, людзі забіваюць адзін аднаго. Праходзіць 100 гадоў, зноў пачынаецца. І яна вырашае звольніцца. І ўсё гэта зністожыць гэты музей, звольніцца. І вось у самы гэты трагічны момант для маёй гераіні яна сустракае героя нашай п'есы, і там эта падзея здараецца, калі адзін аднаму мы дапамагаем адзін. Яна разумее, што яе праца недарэмная. Недарэмная. Так часта здараецца у артыстаў, калі мы разумеем, што недарэмна. Ну, у гэтым сэнсе хэпі-энд, конечно. Я так спрабую тады зразумець, чаму не атрымоўваецца пакуль гэтая роля, бо звальненне з працы, ну, давайте так памятаю, было. Шукалі і даследавалі злачынствы і разумелі, што жах навокал было. Я так разумею, вось там, дзе ёсць расчараванне. Расчаравання няма, бо ведаеце, што ў вас. Ну, і расчараванні усялякія ёсць, гэта не важна. Я думаю, што вар'яцтва знайсці, вось гэта тое самае вар'яцтва, якое нашы гледачы зразумеюць, што гэта вар'яцтва, калі гэта будзе і можа смешна, лепей смешна, чым брыдка. Ну, карацей, я ў пошуках. А колькі ўжо рэпеціруеце? Месяц.
Ну, час яшчэ ёсць. Гледачы прыйдуць і будзе добра. А вы сустракаліся з аўтаркай, з Малгажатай? Так, мы Яна сустракались. прымала ўдзел неяк у чыткі, мабыць, дзесь... Не, ну, як вам сказаць, гэта ўжо больш мае, як кажу так, моя манера, мае справы. І мы з ёй дамовіліся, паразмаўлялі, пазнаёміўся я з ёй нарэшце. Я зразумеў, што гэта за чалавек, пра што яна ўвогуле пісала, таму што мала тое, што на паперы, трэба яшчэ паразмаўляць чалавекам. Мы дамовіліся і маем кантакт аддаленны. І яна абавязкова будзе на ўсіх прэм'ерах, яна паабяцала. Яна делікатна не ўлязае, не ўлезе ў нашу справу. Она прадаставіла п'есу, все, на 2 мовах, хоч так, глядзі. На якой будзе? Будзем на беларускай. Як заўсёды. Тытрамі, так? З тытрамі, так. З тытрамі, як так патрэбна, так, заканадаўства польскае. А Андрэй Дробыш мы бачылі яшчэ? Андрэй Дробыш, Зоя Белахвосцік, Валентина Гарцуева і Дмитрий Сіневич. І Александр Казела. І Александр Казела ў галоўнай ролі. Яшчэ побытавае было пытанне, там шмат валізак працуе ў спектаклі, дзе іх бралі. Дзе мы іх взялі? Ну, ведаеце, як у нас кажуць, на барахолках. То бок гэта не тое, што патэлефанавалі ўсім імігрантам-беларусам, і яны такія, добра, моя валізка ўжо не патрэбна. Просто праехалі, былі ў Любліне, былі тут у Варшаве, по 2, по 3 куплялі на барахолках, таму што патрэбны былі валізкі, скажем так, ну, 50-х, хаця б 50-х гадоў, калі не 40-х. Каб яны былі такія фактурныя, такія, якіх зараз не бывае. Я вось гляджу на эту гару валізак, і такі жарт у мяне. Ну вот, як будзем назад ехаць, так будзе куды напіхаць. Ой, гэта добрая думка, дарэчы. Калі прэм'ера? 24 чэрвеня, 25 і 26. 3 спектаклі. 3 спектаклі і зачыняецца сезон. Зачыняецца сезон. Ці ёсць ужо планы нейкія там на верасень, на новы сезон? У верасні пачынаем іграць. Ну так, мы будзем Мы можам сабе дазволіць іграць 2-1 спектакля ў месяц. Стараемся іграць розныя спектаклі, якія ў нас ёсць у рэпертуары. Гэты спектакль, які выпускаем, здаецца, мы зможам паўтарыць толькі ў кастрычніку. Калі зможам. Ну, не надо, гэта просто робіцца, гэта ўсё, не буду тлуміць. Хай ўсё адбудзецца, хай ўсё будзе. Ну, ёсць у нас такая перспектыва правесці даволі вялікі наш беларускі фестываль у Любліне. Купалаўскі такі. Купалаўскі. У снежні. У снежні ў цэнтраме культуры Любліна. Разам з цэнтрам культуры Люблінскім правесці. У нас добры кантакт з гэтым цэнтрам. Неаднойчы мы ўжо мелі супрацу. І можа пакажам там некую колькасць розных. Там у нас 8 спектакляў будзе нашых всіх. То бок планы вялікія, вы так планы вялікія. Асабістае пытанне ад мяне, Зоя Валентиновна. Калі-небудзь мы вас убачым у якасці рэжысёра? Канечне, я рэжысёркі, я б даже сказала б. Я столькі наставіла ў сваім жыцці, што думаю, уже пора проект купалаўцамі паставіць. Мне просто это все так... Думаю, я ж жанчына, мне ж так цяжка. Не трэба браць уладу. Выбачайце ў свае рукі. Убачыце. Александр Федорович. Абавязкова. Бачым, Зоя Валентиновна? Так, гэта нават неяк не жарт і не... Гэта сапраўды ёсць план, ёсць назва п'есы, якую Зоя Валентиновна хацела. Это беларуская п'еса, беларускага аўтара. Ну, гэта не надта хутка робіцца, асабліва ў такіх ось умовах. У нашых умовах але план ёсць, і я думаю, што гэта адбудзецца. Ах, дзякуем вялікі, жадаем аншлага ў вольнай купалаўцы. Зоя Белахвосцік, Александр Гарцуеў расказалі пра апошнюю прэм'еру гэтага сезону. Спектакль «Валізка». Раім набываць квіткі загадзя, шаноўнае спадарства. І перадаём слова калегам з Хайтак. И номинация «Надалей деликатес года». Красный пищевик, кто бы вы могли подумать, это ты, кто робит зефирки. Ну, в основном. Выпускает зефир со вкусом белоколы! За пивон раньше был, белокола черри. А прикинь, зефир с белоколой, со смаком, и запивать
Белокола, но только белокола черри, чтобы... Не, белокола со смаком тогда уже пищевика. Тогда уже аквадива бутылочку надо взять. Гэта ж, як сказаць, сінергія, гэта ж двойны удар, але трэба іншыя брэнды таксама зіма аб'ядноўваць. Мороженое с драниками? Мороженое с драниками уже ёсць. Ёсць. Цукеркі камунарка, напрыклад, з начыннем з гродненскіх каўбасаў. Это может быть такое. А як это есть еще? Ну, в любом выпадку, хто спрабаваў, пішыце. Ліскі квас з чым можна паяднаць? З аквадзівам? Адразу. Холодником. Ліскі квас. С мякотью холодника, с борщом. Свежевыжатым холодником. Ну, добра. Ну, можна узгадаць знакаміты беларускі таксама кулінарны лайфхак скумбрычына. Памятаеце? Да, было такое. Это в скумбрии налили. Кава. Кава. Капучино. Скумбрычина. А твоя... Я не ўжываю кофе просто, я забыўся. Да. Але самы галоўны беларускі делікатэс апошняга года гэта, канешне, бульба. Бульба сталася делікатэсам, правда, да? Яна некуды пропала. А что, даже Путин удивлялся, даже Путину докладывали. Ваше превосходительство, говорят, в Беларуси бульбы нет. Как нет? Что, шутите, что ли? А что, Путин уже вы так говорите? Да, и как оно может быть? Хохочет немножко. Соскочило что-то у него, пломба. Не верю, говорю, не верю. Вам все завезли, в Россию. До речі, нагадуємо, що всі наші кандидати на перемогу не просто так. Пишіть своїх переможців у коментарях. Ну, блін, це ж народна премія. Конечно, мы ж не всех ведаем. Может, когось и забыли. Будь ласка, комментуйте. Улетку выданні Хайтак ТВ глядзіце на канале Белсат Лайф у Ютьюбе. А вось што там з актыўнасцю нашых гледачоў? А з актыўнасцю нашых гледачоў наступнае. Па-першае, распавяду вам геаграфію. У нас глядзіць Заслаўе, Магілёў, Харкаўшчына, Меншчына. І таксама нас глядзяць у Літве. Всім перадаем вялікія прывітанні. Дзякуй, што глядзіце нас. Любая Харкаўшчына. Шаркаўшчына ці Харкаўшчына. А дзе Шаркаўшчына, я не зразумела. Шаркаўшчына, падлучайцеся, калі ласка. Да, і каляска да каментароў. Што ў нас адбываецца ў каментарах? Па-першае, пра паходжанне Марка Шагала шмат чаго гаворыцца, што беларус не беларус. Сам-то ён, я пагугліў, пачытаў шмат чаго, ён лічыць сябе габрэем з Віцебска, і вось гэтыя вузкія нацыянальна-дзяржаўныя межы ён як бы ніколі сябе не абмяжоўваў. Так, зразумела. Яшчэ ясная справа, што наша палітызаванае грамадства узрадавалася, што прыйшоў Франак Вячорка, і мы мусім сказаць і хорошае, і кепскае. Вот і пра Франака пішуць. А адкуль-то ён узяў гадзіннік за 7 штук баксаў, а мы адкажам, яму яго падарылі ж. А мы гэтае пытанне пакінем вам пасля эфіру. Падарунак. Так, яшчэ над ім жартуюць, што у яго, як у Лукашенка, ёсць толькі матацыкл Мінск і ўсё, а у Франака нібы толькі гадзінчык. Ну, добра, пакідай гэтыя каментары. Так, і апошняе, уласна, што чакаюць нашых гледачы, праз 5 год у Беларусі з'яўляецца першы рэстаран нацыянальнай кухні з зоркаю Мішлен. Як вы хаце, шановныя, дзякуй вялікіх. Гэта была раніца з Белсатам. Да сустрэчы на наступным тыдні. Сёння на Белсаце. О 19:25 паводле Менску прыгодніцкі серыял «Вакол свету за 80 дзён». Захапляльная экранізацыя славутага раману Жюля Верна.